13 чэрвеня, 13 гадзіна, 309 дзень беларусаў змагання за свабоду. Вітаю, спадарства, Сяргей Падсасонны і дзённы нядзельны стрым, у якім прыгледзімся да асноўных падзеяў ужо адыходзячага тыдня, а таксама таго, што здарылася сёння. З самай раніцы стала вядома пра тое, што прыйшлі сям'я, таксама паплечнікі сустракаць палітыка Анатоля Лябедзьку, які павінен быў выйсці з Акрэсціна, але не дачакаліся. Жонцы паведамілі, што вывезлі спадара Анатоля, што ён нібыта вольны, але куды вывезлі, было некаторы час невядома. Потым вось тут прапаную паказаць фотаздымкі некаторыя. Аказалася, што спадара Анатоля Лябедзьку вывезлі на міліцэйскім бусіку у Сляпянку, адкуль ён дабраўся ў выніку дадому на таксоўцы, і вось на гэтых фотаздымках бачная сустрэча з жонкай спадарства. А таксама Анатоль Лябедзька паспеў, спадарства, даць свой першы каментар пасля гэтага выйсця. Я зараз таксама уключу гэты каментар, і мы паспрабуем яго таксама вам паказаць аператыўна. Давайте таксама паслухаем, што казаў спадар Анатоль Лябедзька. Ну, мяне спусцілі ўніз, я выканаў нейкія працэдуры, падпісаў нейкія там паперы за перадачы, якія да мяне не дайшлі. Таксама за тое, што я быццам бы атрымаў рэчы, хаця мне нічога не далі. Ну і затым мяне проста пасадзілі ў легкавы аўтамабіль і проста вывезлі. Я нават не ведаў куды, бо праз нейкі час мне проста паклалі галаву ўніз, і я нічога не бачыў, і проста высадзілі недзе на ўскрайку, як аказалася, Сляпянкі. І вось я проста звярнуўся да людзей, папрасіў, каб яны выклікалі таксоўку, і я дома. І вельмі рады. Мы таксама вельмі радыя, што спадар Анатоль дома. Ён знаходзіўся за кратамі з 14 траўня, калі быў затрыманы каля будынку суда, дзе распачынаўся тады працэс у справе студэнтаў, бо ён прыйшоў як салідарная асоба і сам апынуўся за кратамі. На шчасце, цяпер дома. Салідарнасць — гэта тое, што вельмі важнае, і тое, пра што мы усе павінны памятаць у стасунку адзін да аднаго. 309 дзён змагання за свабоду, якія не спыняюцца не ў Беларусі, не за межамі нашай краіны. І давайте паглядзім, як гэтая салідарнасць выглядае. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Усюды, спадарства, акцыі за беларускую незалежнасць і таксама самыя разнастайныя жэсты. Беларускае пытанне працягвае гучаць па ўсім свеце, і таксама, між іншага, дзякуючы таму, што робіць Святлана Ціханоўская. І з намі ўжо цяпер на сувязі Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціханоўскай. Вітаю. Добрый день. Франак, я так разумею, што з Берліну цяпер, бо там завяршаецца афіцыйны візіт Святланы Ціханоўскай, і, напэўна, можна ўжо падводзіць альбо хваліцца першымі вынікамі нават. Сапраўды, можна падводзіць вынікі. Можа, слова «хваліцца» не зусім дарэчнае. Толькі што Святлана Ціханоўская выступіла на з'ездзе партыі зялёных па запрашэнні лідаркі партыі, якая з'яўляецца таксама кандыдатам на пасаду канцлера, Аналена Бербок. Ціханоўская выступіла з 10-хвіліннай прамовай, заклікала зялёных падтрымліваць беларускую грамадзянскую супольнасць, медыі. Некаторыя ўдзельнікі з'езду кажуць, што гэта самы моцны і самы актуальны выступ падчас усяго кангрэсу партыі, які адбываецца цягам 3 дзён. Перад тым, за дзень да гэта, Ціханоўская сустрэлася з лідарам партыі Меркель, ЦДУ ЦСУ, Армінам Лашэтам, дзе абмеркавалі таксама санкцыі супраць нафтахімічнага комплексу, дрэваапрацоўкі, металаапрацоўкі. І здаецца, што ёсць кансэнсусная пазіцыя: усе палітычныя партыі Нямеччыны, акрамя АФП, падтрымліваюць Беларусь, падтрымліваюць дэмакратычны рух, падтрымліваюць поўную ізаляцыю Лукашэнкі. Ёсць кансэнсус, што трэба зараз усёй Еўропе разам з Великабрытаніяй, ЗША ізаляваць рэжым санкцыямі, каб стварыць неабходныя умовы для вызвалення палітвязняў. Таксама, калі гаворым пра Нямеччыну і нямецкае падтрыманне, то раней Святлана Ціханоўская сустракалася з канцлеркаю Ангелай Меркель, але усім вядома, што Ангела Меркель па сутнасці завяршае сваю палітычную дзейнасць у Нямеччыне. Ці з новымі магчымымі уладамі, пераемнікамі таксама гэтыя кантакты будуць наладжаныя ці ўжо яны існуюць? Безумоўна, і Святлана Ціханоўская сустрэлася з асноўнымі кандыдатамі на будучага канцлера. Ужо праз 3 месяцы ў Нямеччыны будзе новы кіраўнік. І хто бы не прыйшоў да ўлады, гэта будуць сябры Беларусі, знаёмыя з нашай праблематыкай. Нават тыя, хто ўвойдуць у патэнцыйнае кааліцыйнае кіраўніцтва, FDP ці SDP, сацыял-дэмакраты ці лібералы, яны таксама знаёмыя з Ціханоўскай. Размаўлялі, дарэчы, не толькі пра падтрымку на ўзроўні ўраду, але і на падтрымку на ўзроўні Бундестагу, таму што менавіта Бундестаг прымае рашэнне пра, напрыклад, тэхнічную, фінансавую падтрымку беларускай грамадзянскай супольнасці. Ёсць і практычныя рэчы, якія трэба было вырашыць цягам апошніх дзён у Берліне. Напрыклад, як аказваць дапамогу візавую. Зараз Нямеччына выдзеліла пэўную лічбу, на жаль, не магу назваць, месцаў для рэлякантаў з Беларусі, для спартоўцаў, дактароў, якія зазнаюць рэпрэсіі, а таксама падтрымку для медыяў. І ішла гаворка пра тое, якім чынам гэтую падтрымку перадаваць у Беларусь, таму што Лукашэнка збудаваў па сутнасці жалезную заслону, ізаляваўшы беларусаў ад любых кантактаў са знешнім светам. Ну і наша задача — гэта знайсці эфектыўныя спосабы падтрымання беларусаў у Беларусі. І Ціханоўская гаворыць не толькі пра санкцыі, не толькі пра тое, як біць па рэжыме, але таксама як дапамагаць людзям, напрыклад, прафсаюзам і рабочым, якія зараз ствараюць ячэйкі, рыхтуюць нацыянальны страйк. І вось, напрыклад, сацыял-дэмакратычная партыя Нямеччыны, яна хацела бы удзельнічаць, падтрымліваць больш актыўна. Сапраўды, вось гэты момант падтрымання беларусаў у Беларусі вельмі важны, бо чым гучней ідзе гаворка пра санкцыі і санкцыі пачынаюць дзеяць, тым гучней таксама гучыць голас прапаганды пра тое, што Святлана Ціханоўская вось гэтымі заклікамі і таксама апазіцыя гэтымі заклікамі шкодзіць нібыта Беларусі, штурхае Беларусь у пастку Расеі і гэтак далей. Што на гэта адказваць? Бо сапраўды я звяртаю увагу, што цягам апошніх дзён гэта вельмі моцна гучыць у прасторы інтэрнэту. Лукашэнка ў істэрыцы, ён баіцца санкцыяў, як і баяцца ўсе ягоныя памагаты, якія цягам 26 гадоў жывіліся, нажываліся на перапродажы нафтапрадуктаў, жылі з дрэваапрацоўкі, металу, і зараз урэшце рэшт над імі навіс дамоклаў меч. Не толькі над імі, але і над алігархамі Лукашэнкі, у тым ліку Алексіным, Гуцэрыевым. Зараз абмяркоўваюцца вельмі розныя прозвішчы, якія ўвойдуць у чацвёрты санкцыйны пакет Еўразвязу. Нарэшце прачнуліся тыя, хто не былі ўпэўненыя, што да Беларусі. Нарэшце мы маем кансэнсус што да ізаляцыі рэжыму, а рэжым на гэта рэагуе вялікай хваляй рэпрэсіяў. Наша задача цяпер давесці справу до конца. Мы заўжды паўтараем, што паўмеры сітуацыі не вырашыць. Зараз той момант, калі адказ павінен быць максімальна жорсткі. Толькі жорсткія захады, толькі пазіцыя сілы прымусіць рэжым саступіць. Саступіць якім чынам? Гэта вызваліць усіх палітвязняў. Мы таксама нагадваем, што вот гэтае прашэнне памілаванні, якія прапануюць пісаць палітвязням, гэта падрыхтоўка да гандлю палітвязнямі. Мы папярэджваем Нямеччыну, Брусель, Вашынгтон: не купляйцеся на гэта. Толькі вызваленне ўсіх палітвязняў можна ўспрымаць як саступку з боку рэжыму, але ніякія паўмеры і ніякія пачкі палітвязняў, якіх, можа быць, зараз пачнуць вызваляць, не павінны быць прычынай, каб адмяняць санкцыі ці спыняць ціск, ці вяртацца да нейкай нармалізацыі. Все, чырвоныя лініі пройдзеныя, назад дарогі няма. Толькі новыя выбары, а перад новымі выбарамі поўнае спыненне рэпрэсій, пакаранне вінаватым. І таму вось гэтыя паездкі, пра якія мы пастаянна гаворым, яны маюць крытычнае значэнне, каб падтрымліваць цікавасць да Беларусі, але і падтрымліваць ціск на ўрады. Бачыце, за апошні месяц офісам Ціхановскай былі арганізаваныя сустрэчы з урадамі Эстоніі, Літвы, Латвіі, Ірландыі, Францыі, Нямеччыны, Великабрытаніі, ЗША, Канады, Грэцыі, Аўстрыі. Літаральна учора Святлана Ціхановская выступіла па запрашэнні Курца, пазаўчора з федэральнай канцылярыяй Меркель, на наступным тыдні выступіць у парламенце Великабрытаніі. І паўсюль месседж адзін: спыніць вар'ята Лукашэнку, пакараць усіх вінаватых у захопе Ryanair і пачаць следчыя дзеянні супраць усіх, хто ажыццяўляў тэрарыстычныя акты і ажыццяўляе сістэматычны гвалт супраць мірнага насельніцтва ў Беларусі. Ну, вось менавіта гэта таксама важны момант, што Лукашэнка і ягоныя памагатыя прызвычаеныя вельмі часта гандляваць закладнікамі: калі мы выпусцім тут 10 чалавек, тут 20 чалавек. Але размова ж не толькі пра тое, што у Беларусі ўжо амаль паўтысячы прызнаных палітычных вязняў, але таксама яшчэ дзесяткі тысячаў тых, хто знаходзіцца пад пераследам, хто выехаў з краіны і не можа туды вярнуцца. Тут хіба таксама павінна гучаць пытанне пра поўную рэабілітацыю, зняцце якіх-кольвічы абвінавачванняў з гэтых людзей, у тым ліку і з вашай каманды? Абавязкова. Мы калі кажам, што ўсе павінны вярнуцца дадому, маем на ўвазе і тых, хто ў турмах, і тых, хто вымушаны эміграцыі. Мы маем на ўвазе і палітычных актывістаў, але і журналістаў, і бізнес кампаніі. Все тыя, хто вымушана рэлакаваўся альбо хто ўцякаў ад рэжыма, яны павінны мець магчымасць вярнуцца ў Беларусь. Пра якія перамовы можа весціся размова, калі людзі будуць працягваць сядзець у турмах? Мы не адмаўляемся ад ідэі перамову. Перамовы — это тое, куды мы ўсё роўна прыйдзем, але удзел у перамовах павінны прымаць і Бабарыка, і Ціхановскі. Там павінны быць і ўсе тыя, хто зараз знаходіцца ў Кіеве, у Варшаве і Вільні. І нам вельмі важна, каб АБСЕ, БДІПЧ АБСЕ ў прыватнасці, яны мелі падрыхтаваную пляцоўку. Таму вось этой апошнія тыдні працы, канферэнцыі па выбарах, сустрэчы з парламенцкай асамблеі, зараз рыхтуецца канферэнцыя з Фінскім інстытутам замежных справаў, это ўсё стварэнне умоваў. Разумееце, мы з вами ў такой сітуацыі, калі мы не ведаем, як павернецца сітуацыя. Ніхто не ведае, што будзе заўтра, ніхто не ведае, што выкруціць там Лукашэнка паслязаўтра, але мы павінны ствараць неабходныя умовы, каб перамены былі непазбежныя і каб сітуацыя ішла по нашым сцэнары. А наш сцэнар — гэта прывесці Беларусь з кропкі А у кропку Б. Кропка Б — гэта новыя свабодныя выбары. Таму мы ствараем умовы, мы павялічваем шансы, што вось гэты пераход да дэмакратыі, ён будзе без ахвяраў, ён будзе стабільны, ён будзе з найменшымі стратамі для беларускай эканомікі. Таму дзейнічаць трэба хутка, але і трэба рашуча. І многае залежыць ад беларусаў унутры Беларусі, якія працягваюць пратэст, безумоўна, але і многае цяпер асабліва залежыць ад краінаў Еўразвязу і Украіны, якая таксама ўключылася ў гэты крызіс. Вось уласна пра Украіну, бо Святлана Ціхановская вельмі шмат ездзіць, прамаўляе, сустракаецца з важнымі лідарамі, але чамусьці Украіна пакуль што ў баку, па-за гэтай мапай візітаў. Ці штосьці плануецца? Ва Ўкраіну не было візіту, таму што не было афіцыйнага запрашэння, але адбываюцца камунікацыі на ўзроўні Вярхоўнай Рады. Мы камунікавалі праз пасярэднікаў з кіраўніком Вярхоўнай Рады Разумковым, пастаянна камунікуем з МЗС Украіны, ёсць сувязі з адміністрацыяй прэзідэнта. Дойдзе і да візіту ў Кіев. І дзе будзе і сустрэча з беларусамі ва Украіне, і сустрэча з урадам. Зараз жа мы працуем над тым, каб Украіна цалкам і безагаворачна прыняла пазіцыю Еўразвязу. Можа быць, вы учора ўжо бачылі інфармацыю, што там Албанія, Чарнагорыя далучылі, Паўночная Македонія далучыліся да заявы Еўрапейскай рады. Так вось, мы зараз працуем над тым, каб Украіна падтрымала заяву з заклікам увядзення шырокіх санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. Калі будзе абвешчаны чацвёрты пакет на наступным тыдні, спачатку па Ryanair, а потым шырэйшая другая частка чацвёртага пакету па памагатых Лукашэнкі, мы разлічваем, што Украіна падтрымае нас. Мы таксама разлічваем пабудаваць шырокую кааліцыю унутры АБСЕ. На жаль, у АБСЕ працуе кансэнсусны прынцып. Гэта значыць, што ўсе павінны прагаласаваць за. Заўжды будуць тыя, хто блякаваць рашэння. Гэта Беларусь, Расія як мінімум. Але мы, як і Украіна калісьці ў пытаннях з Крымам, мы павінны пашырыць колькасць тых краінаў, якія будуць заўжды сімпатызаваць і стаяць на баку беларусаў. Тое самае з ICAO, гэта міжнародная асацыяцыя грамадзянскай авіяцыі. Многія беларусы скардзяцца: о, чаму ICAO такое няўпэўненае і не выключае Беларусь з арганізацыі? Па-першае, гэта таксама працэс. Мы ў кантакце з радай ICAO, у раду ўваходзіць каля 30 дзяржаваў, але каб выключыць дзяржаву, трэба рашэнне асамблеі, і там таксама працуе прынцып кансэнсусу, усе павінны прагаласаваць, гэта немагчыма. Таму мы у выпадку, калі немагчыма выключыць, мы дабіваемся максімальнага пакарання. Калі б Лукашэнка, умоўна кажучы, ён пайшоў на супрацу з міжнароднымі структурамі, арганізацыямі, гэтае пакаранне, магчыма, было б мякчэйшым. Але Лукашэнка заняў пазіцыю «я не виноваты, моя хата с краю, я раблю, что хочу» паветранай прасторы, пакаранне і ад ICAO, і ад міжнародных структур будзе максімальна жорсткае. Мала яму цяпер не пакажацца. Яшчэ адно пытанне вельмі важнае. Мы напярэдадні, ну, магчыма, эпахальнай сустрэчы прэзідэнтаў Байден — Пуцін у Жэневе. Ёсць нейкія спадзевы, чаканні ці, магчыма, канкрэтная інфармацыя, што беларускае пытанне прагучыць? Беларускае пытанне прагучыць, яно ўжо ёсць у парадку абмеркавання. Памятаем, што гэта невялікая сустрэча, і падчас сустрэчы абмяркоўваецца шмат тэмаў. Але мы ведаем, што прэзідэнт ЗША едзе з канкрэтнымі прапановамі, і адным з галоўных пунктаў будзе вырашэнне беларускага крызісу. Ці здолеюць яны пра нешта пагаварыць, дамовіцца, мы не ведаем, але наша пазіцыя прынцыповая: каб Расія не ўмешвалася ў пытанні Беларусі. Мы хочам, каб Байден падкрэсліў у гэтай размове, што крызіс беларускі не геапалітычны, і вельмі важна патрабаванне новых выбараў у гэтым годзе паставіць прыярытэтам. Проста Беларусь не павінна быць аб'ектам чужых перамоваў, бо Беларусь павінна быць суб'ектам, павінна быць удзельнікам. А каб яна была быць удзельнікам, трэба, каб Беларусь была прадстаўленая на ўсіх наступных міжнародных сустрэчах, якія будуць следаваць сустрэчы Байдена — Пуціна, прадстаўленая Ціханоўскай. Таму мы будзем таксама дабівацца, каб Ціханоўская паехала з дэлегацыі на саміт Вялікай двадцаткі. Мы будзем працаваць над тым, каб на саміце Ўсходняга партнёрства была прадстаўленая Беларусь дэмакратычнымі сіламі. Мы будзем таксама працаваць над тым, каб на канферэнцыі АБСЕ, якая адбудзецца ў Вене ў бліжэйшыя тыдні, пытанне Беларусі таксама прагучала і было прадстаўніцтва дэмакратычных сілаў. Ну і, безумоўна, мы працягваем працаваць над паездкай у Вашынгтон. У гэтым месяцы былі слуханні перад сенатам ЗША, гістарычныя слуханні. Такога ўзроўня слухання ў сенаце па беларускім пытанні ніколі не было ў гісторыі. На гэтым тыдні будуць слуханні наступным у брытанскім парламенце. Ну а ў наступным мы спадзяемся зрабіць шэраг важных міжнародных візітаў, пра якія пакуль не агучваем публічна. Дзякую за гэтую размову. Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціханоўскай, быў з намі на відэасувязі, а сама Святлана Ціханоўская завяршае свой візіт у Нямеччыну. І у Нямеччыне таксама, спадарства, у Берліне працуе наша карэспандэнтка Аліна Коўшык, якая зрабіла размову пра ролю жанчын у беларускіх падзеях, пра тое, як прасоўваецца справа Марыі Калеснікавай, ды таксама адбываецца ліставанне з палітвязнямі. Аліна Коўшык паразмаўляла са Святланай Ціханоўскай і сястрой Марыі Калеснікавай Тацянай Хоміч. Мы теперь стали больш відавочныя, беларускі сталі больш відочныя, відавочныя ў свеце і ў Беларусі. Да, на самом деле женщины, наверное, стали просто более активны, больше начали понимать свою значимость как в революции, так и в целом в стране. Поэтому стали более открыто говорить, смелее в высказываниях, продвигать какие-то инициативы, женские инициативы, участвовать в инициативах спортивных, культурных, принимать более активное участие. Поэтому, может быть, стало казаться, что больше, но я не думаю, что раньше наши белорусские там играли меньшую роль в Беларуси. Просто сейчас стало это более очевидным. Таццяна, а як вы думаеце, ці маладое пакаленне беларусак — гэта тое пакаленне, якое рэальна будзе руліць у нас у грамадстве? На самом деле мы видим, что не только молодое поколение сейчас активно, и если вы помните, вот была такая информация, и даже по активистам и волонтерам команды Виктора Бабарика, я помню, что мы специально анализировали летнюю кампанию, что очень активными были именно люди, и женщины, и мужчины 25-45, даже, там, даже больше 30 было очень много таких активных людей. Вот, поэтому, мне кажется, тут такой момент настал, что сейчас активны на самом деле все, не только молодежь, и все-таки у людей постарше, да, там 30 плюс, 40 плюс, есть определенный опыт, и как раз сегодняшним студентам есть чему тоже поучиться, потому что и мы жили немножко в другое время, да, мы чуть-чуть старше, жили в другое время, есть чему поучиться, но опять же у молодежи всегда есть чему учиться, потому что они разбираются, может быть, лучше в каких-то технологических новинках, в коммуникации, опять же. Поэтому здесь очень важный вот этот, мне кажется, симбиоз, и мы, опять же, видим, как вот этот год это работает, что люди абсолютно из разных сфер, из разных возрастов сотрудничают, коммуницируют вместе, от студентов до пенсионеров. Святлана, як вы ставіцеся да слова «феміністка» і ці вы феміністка? Нет, абсолютно не феминистка. Знаете, каждый человек, каждая женщина решает сама для себя, какую роль она хотела бы играть. Просто жены, просто домохозяйки, либо у нее какие-то высокие амбиции, она хочет реализовывать их. Поэтому и по отношению к мужчине то же самое. Она может всю себя отдавать семье, мужу и быть дома, либо она руководитель, она всего вот добивается, как у нас Маша, да, активно занималась активной жизнью, скажем так. Поэтому женщина всегда женщина, независимо от того, как она относится к мужчинам, которые рядом с ней. Я асабіста лічу, што, ну, фемінізм акурат нам дае права выбару. Нічога кепскага няма ў тым, што ты сидзіш дома, альбо нічога кепскага няма ў тым, што ты робіш кар'еру. І вот я асабіста вот хочу вам сказаць, што мне заўсёды няёмка, што журналісты так вот узгадваюць тое, што вы не працавалі, займаліся домам, як быццам бы гэта штосьці кепскае. Але мне здаецца, это просто абсалютна натуральны выбар кожнага асабістага чалавека, кожнага з вас. І трэба гэта цэніць. Ну, может быть, они подчеркивают тот факт, что я была, скажем так, домохозяйкой, именно в том контексте, что я очень резко стала участвовать в политической жизни, да, потому что обычно к политике долго идут, политике учатся. Я думаю, что именно вот этот фактор влияет на такое пренебрежительное высказывание. Ну, мы з гэтым абсалютна не згодныя. Вось мы ўжо сёння ўзгадалі ў нашай размове Марыю, твою сестру. Маша Калеснікава сядзіць за кратамі. Якія апошнія навіны, што ты ведаеш? І ведаю, што недавно ліст прыйшоў апошні ад яе, так? Да, буквально вчера получила письмо от Маши, оно датировано на самом деле еще началом мая, то есть, конечно, уже больше месяца прошло, но все равно для меня это всегда такое очень-очень теплое событие, очень теплый момент. Я читаю, обычно плачу, вот, но все равно это такие слезы, на самом деле, и как бы я и расстраиваюсь, и я очень рада одновременно. Маша, конечно, пишет удивительно, но она пишет слова поддержки мне, слова поддержки папе. папе, говорить всегда спасибо за то, что мы делаем, да, то есть, что, конечно, и что-то адвокаты рассказывают, ей пишут в письмах, что там, например, какое-то видели интервью с папой либо со мной. Поэтому она всегда об этом пишет, она всегда благодарит. И, конечно, для меня это очень важно. Я вижу ее такой хороший, положительный настрой, это так приятно. Я надеюсь, что действительно она так себя и чувствует. Да. Сейчас она ознакомливается еще с материалами дела, потому что расследование уголовного дела было закончено. Это значит, что сейчас такой этот следующий этап. Вот. И это значит, что, наверное, где-то в июле, в августе начнется суд. И мы очень надеемся, что суд будет все-таки открытый, потому что по примеру, например, Павла Северинца, да, что и те, кто шли с ним по одному делу, суд был закрытый, деталей никаких нет. Это значит, что адвокат, проводя день в суде, он может сказать только, что он провел день в суде, никаких деталей больше. Потому что сейчас очень важно вообще знать, это прецедент в истории Беларуси, вообще суды по таким делам, потому что их до этого еще не было. То есть такие обвинения есть там только у Маши, у Максима Знака. И, конечно, это должно происходить публично, то есть люди должны понимать вообще, что это значит, да, Ну, если такие обвинения вменяются. Ну, это пад варункам, пры умове, што працавала бы нармальна судовая сістэма. Конечно, да. Мы это понимаем. И более того, все-таки статьи, да, о которых идет речь, например, призывы к действиям, направленным на угрозу национальной безопасности при помощи СМИ и интернет. Это значит, что это какие-то слова были сказаны публично Машей, да, то есть те слова, которых все слышали, по идее, их все должны знать, и это все равно является секретом, да, то есть это почему-то находится формулировка под подпиской неразглашения. Почему, если они и так публичные? Потому што дыктатура любіць цішыню. Святлана, вы які апошні ліст атрымалі? З турмы атрымоўваеце? Нет, я не получаю писем из тюрем. Я через волонтеров иногда пишу письма определенным людям. Не знаю, доходят или нет, потому что ни одно мое письмо, ни открытка на день рождения от Маши, например, не дошла. От этого, конечно, очень обидно, и поэтому я на всех своих встречах призываю: пишите как можно больше писем. Даже если из 100 дойдет одно, это уже помощь политзаключенному. Уже это и сделает их день, это обрадует, они его будут перечитывать, поэтому не останавливайтесь. Ну, да, я пишу письма сейчас в электронной форме, благо есть такая возможность, и везде продвигают эту идею, что даже не надо выходить из дома, чтобы помочь человеку за решеткой чуть-чуть себя почувствовать счастливее. Вы уяўляеце сабе той дзень, калі адкрыюцца турмы і вашы блізкія выйдуць? Да, я представляю, и я знаю, что их будут встречать сотни, сотни тысяч белорусов. И я очень надеюсь, что среди этих людей будем и мы. Я, конечно, не знаю, как это все будет происходить, но очень надеюсь, что я уже буду в это время дома и смогу встретить мужа с детками, обнять его. И понимаю, что это будет за день. Это будет день счастья в Беларуси, шампанское рекой. Цветы. Цветы, да. Цветы, слезы, все вместе. Да, ты говоришь, у меня прям мурашки по коже бегут на самом деле. Вот это вот я представляю настолько ярко, да, что, конечно, очень хочется всех увидеть, обнять. Ну, як кажуць, думкі матэрыялізуюцца, таму вот мы будзем так думаць, і я вельмі спадзяюся, што гэты дзень прыйдзе хутка. Дзякуй вам вялікі за размову, дзякуй за тое, што робіце, а мы заклікаем всех нашых гледачоў пісаць лісты і памятаць пра тое, што людзі, якія знаходзяцца за кратамі, ім патрэбная наша падтрымка. Дзякуй вам. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Заўсёды Святлана Ціханоўская, калі знаходзіцца ў сваіх замежных візітах, то сустракаецца не толькі на найвышэйшым узроўні, размаўляе з журналістамі, але і сустракаецца з дыяспарай, якая, на жаль, цягам апошніх месяцаў павялічылася і павялічылася ў многіх краінах вельмі і вельмі значна, бо многія вымушаныя з'язджаць з Беларусі. Гэтак жа адбылося і ў Берліне. Святлана Ціханоўская таксама сустрэлася з беларускай дыяспарай. Верым, можам, верым! Светлана является нашим символом, символом нашего протеста. От нее исходит очень положительная энергетика, и к ней хочется подходить, с ней хочется быть, с ней хочется разговаривать. Это картина из серии картин, из серии портретов белорусских женщин, которую я делала на протяжении последних полгода. Каждый портрет, то есть я делала Светлану Тихановскую, Алексиевич, Колесникову, Богинскую. И каждый этот портрет был сделан специальной демонстрации. Мы организовывали здесь демонстрацию в поддержку той или иной женщины или того или иного события. Гэта праца называется «Майн кампф». Калі мне пыталі: «А чаму ты не датыкаеш Лукашэнкі?», я сказаў: «Ну, адзінае, што мне нагадвае ён, гэта вось нейкі такі вельмі сарцірны гумар, да, і вось я зрабіў галаву з унітасу, які можна схадзіць, каму хочацца, крывавы, да, там вось «Майн кампф». Чаму? Таму што ён прапагандуе Гітлера, яго парадак, ну вось парадак, вось парадачна. Яшчэ самалёцік вось стаў дзіцячы, які ён пасадзіў. Ну, вось гэта для мяне такая карыкатуральная асоба, спадар Лукашенко. Таксама гэты візіт у Берлін супаў з адным з найважнейшых фестываляў кіно ў свеце «Берлінале», на якім таксама гучыць беларускае пытанне і гучыць вельмі гучна. Гэта фільм «Кураж», які паказалі публіцы і які віталі авацыямі стоячы. На гэтым фільме была і Святлана Ціханоўская, і таксама нобелеўская лаўрэатка, беларуская пісьменніца Святлана Алексіевіч, з якой таксама удалося запісаць эксклюзіўную размову. Давайте паслухаем. Мы вельмі рады вас бачыць і дзякуй вам вялікі, што вы знайшлі час прыйсці на гэтую прэм'еру. Як вы думаеце, што для беларусаў азначае тое, што гэты фільм «Смеласць» паказваюць на Берлінале? Ну, я думаю, сейчас, когда мы живем в такое сложное время, когда, ну, как бы революция перешла в некий другой этап, ее нет, ее уже не видно на улицах, но она все-таки осталась в людях, я думаю, в головах людей. Но все-таки очень много людей в тюрьме, в колониях. И очень много людей находится в отчаянии, даже если не дома. Но они все-таки помнят те вот дни, когда они шли, вот в те дни августовские и вообще все лето, это все напоминало как бы время перестройки. Тоже настроение людей, тоже ощущение праздника, будущего. И поэтому, когда они оказались вот сейчас, некоторые в отчаянии, некоторые не знают, как это все понять и какое будущее. И поэтому очень важно сегодня искусству, литературе начать осмыслять эти процессы, то есть помогать людей, чтобы они не остались в одиночестве. И я думаю, вот этот фильм, пьеса Курейчика, ну, много каких-то вещей, которые уже делает, происходит в нашем искусстве, песни, которые вообще уникальная страница в истории революции. Так что все это помогает людям понять, осознать себя, ну, нацией в новом качестве. И самое главное, у каждом есть вопрос, зачем все это было? Все ли мы сделали, так ли мы сделали? Вы пішаце кнігу, якая таксама прысвечана гэтым падзеям. Можаце прыадкрыць завесу таямніцы, пра што яна будзе? Нет, она будет о революции, о людях революции, о мире людей, которые были вовлечены в мир революции. И вот каждый рассказывает, как это с ним произошло, почему он выбрал этот путь. То есть это будет как бы, как все мои книги, ну, я хочу схватить время. Вот это наше время, переломное. Я думаю, в истории нашей нации это переломное время. Спадарыня Святлана, а вот то, што Аляксандр Лукашэнка захапіў гэты самалёт, як вы асабіста гэта ўспрынялі, гэтую навіну? Ну, это международный терроризм, и иначе это никак не назовешь. Я думаю, что и международные инстанции должны дать этому оценку, поскольку внутри Беларуси мы ничего не можем сделать, да? Поэтому вот тут, конечно, очень много зависит от мировых лидеров, от мировой оценки этого события. А што бы вы хацелі сказаць зараз беларусам, бо нас глядзяць вельмі шмат людзей, беларусаў, перадусім в Беларусі? Я бы хотела сказать: дорогие друзья, не отчаивайтесь. С нами произошло вот летом прошлого года самое главное. Мы почувствовали, что мы белорусы, что мы нация. Мы это сделали, мы это поняли. И это навсегда останется в нашей истории, а самое главное, в нашем сознании. И поэтому, конечно, победа будет. Но, может быть, она не будет вот так быстро, как нам бы хотелось. Нам в 90-е годы тоже думалось, что вот она, свобода, и буквально за углом. А как видите, 30 лет прошло, и мы оказались в диктатуре. Так что делайте себя, готовьтесь к новому времени, и оно будет. И надо жить революцией, а в то же время надо жить делом, которое вы присвятите, к которому вы должны быть готовы. Я особенно обращаюсь к молодым людям. Готовьтесь к новому времени. И для этого нужно знать, для этого нужно учиться, для этого нужны профессии, для этого нужно. Иначе мы не войдем в этот большой новый мир. А беларусы смелыя? Вот фильм называется «Смелость». Беларусы — гэта смелая нация? Я думаю, что да, им не надо было это доказывать. Это было уже доказано и во время Великой Отечественной войны, то есть партизанское движение. Ну, смелость и вот это второе название «Кураж» — это более сильное, потому что, когда смотришь фотографии с тех маршей, то видно вот кураж в таком хорошем смысле, когда все вдруг и дело, и радость, то есть вот видно радость на лицах людей. Они как бы стали выше себя самих. Это и есть кураж. Мы действительно вот победили в себе страх, победили в себе рабство и победили в себе неверие в себя. То, что белорусы говорят, когда-то в 90-е годы им советовали купить тюбетейки, да, что настолько они были не сами собой. Но мы это сделали, мы сейчас другие. Беларусы на розных узроўнях і па-рознаму змагаюцца за сваю свабоду і за сваю незалежнасць. І гэта, спадарства, ўжо 309 дзень. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне робіць таксама вялікія акцыі на мяжы з Беларусю, прычым ўсё пачыналася на мяжы у Польшы, а таксама у Літве, далучылася пазней Украіны. Як цяпер выглядае сітуацыя на мяжы, як гэтыя акцыі праходзяць, празмаўляем з спадарыняй Еленай Жываглод, каардынатарка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, ўжо цяпер на сувязі. Вітаю вас. Здравствуйте. Я уже не на границе. Вчера вечером мы из Бобровников, это граница Беларуси с Польшей, вернулись к своим жилищам цивилизованным. Спадарыня Алена, вы не на мяжы, але мяркую, што гэта не азначае, што акцыя скончылася. Да, мы стартовали эту акцию 5 июня, мы начали ее в Польше, инициировало Народное антикризисное управление, начали с одного пограничного пункта, затем расширили географию в Польше. К нам в Польше вчера это было 4 пропускных пункта. К нам присоединилась Украина, к нам присоединилась Литва. Возможно, Латвия присоединится в ближайшее время, там есть нюансы с согласованием с властями. Поэтому вот так неделю мы провели на границе Польши и Беларуси. Украина и Литва продолжают. І можна казаць пра нейкія першыя вынікі ці магчымыя вынікі гэтых акцыяў, бо як пакуль то бачым вельмі раззлаваных кіроўцаў на мяжы. На самом деле, в основном водители реагировали. позитивно, если можно так сказать. Был прецедент, который разрешился диалогом, знаменитым вот этим диалогом людей. И все проходило гладко довольно. Нас скорее охраняла польская полиция, вот поэтому никаких конфликтных ситуаций острых не происходило. Понятно, что люди были недовольны, но когда они понимали, за что стоят на границе, все успокаивалось. Собственно, наши требования к Европейскому Союзу были с тем, чтобы ввести жесткие экономические санкции в краткосрочный период, чтобы их не откладывать, санкции против режима Лукашенко во имя спасения белорусов. К Лукашенко, режиму, во-первых, открыть наземные границы для белорусов, потому что сейчас не так, для белорусов составляет сложность выехать из Беларуси. Во-вторых, освободить политзаключенных. И в-третьих, провести честные выборы. Собственно, мы видим, что за эту неделю едва ли можно говорить благодаря нам, в том числе и благодаря вот этой яркой движению, акции на границе разных стран, да, Беларуси. Мы видим, что заявляет Евросоюз, мы видим высказывание Джули Фишер, посла Беларуси, Америки. Хочется верить, что и наш голос на границе услышан, и что в ближайшее время Европа перейдет к действиям и реально введет санкции. Таксама ўнутры Беларусі ўжо чуваць галасы чыноўнікаў пра тое, што нібыта збіраюцца адкрываць наземныя пераходы для беларусаў, абы сапраўды гэта здарылася. Вось калі глядзім на гэтыя кадры з мяжы, то там бачым розных людзей. Хто гэтыя людзі? Ці гэта перадусім толькі беларусы, альбо таксама далучаюцца і салідарныя палякі, літоўцы, украінцы? Было много людей. Часть людей прожили неделю в палаточном лагере, ну и была такая ротация, да, кто-то приезжал на день, на два, кто-то уезжал. В основном это белорусы репрессированные, выехавшие из страны в 2020-2021 году. Была диаспора, которая дольше живет в Польше, присоединялись и поляки. Было много поддержки в виде воды, еды, теплых вещей в палаточном лагере. Поляки действительно так гостеприимно принимали нас на границе, присоединялись в дневное время, какой-то короткий период к этому пикету, но в основном 90-95% это белорусы, выехавшие из Беларуси в 2020-2021 году. И сейчас находящиеся в Польше, в разных городах, это Варшава, Познань, Гданьск были, Белосток, Лодзь, приезжали к границе к нам. Таксама мы бачым, што Аляксандр Лукашэнка і ягоныя паплечнікі вельмі добра разумеюць тую мову, на якой гучаць грошы. Вось таксама Павел Латушка заявіў пра тое, што не атрымае Беларусь 100 мільёнаў еўраў, так, грошы, якія меліся пайсці у тым ліку на беларускую АЭС. Цяпер Народнае антыкрызіснае ўпраўленне заклікае МВФ не даваць крэдыты Беларусі, пакуль пры ўладзе знаходзіцца Лукашэнка. Наколькі гэтыя галасы слухаюць на Захадзе і наколькі яны будуць пачутыя? Все так, вы правильно говорите, мы солидарны с этой позицией. Режим Лукашенко поймет язык денег, мы на это рассчитываем. То, что уже происходит изменение, да, Европа, по крайней мере, заявляет о решительных действиях, мы ожидаем их. Америка перешла уже к действиям. Мы понимаем и видим, что это может быть и должна быть консолидированная позиция и взаимодействие Америки и Европы с введением мер против режима Лукашенко. Наши обращения или заклики, да, не беспочвенны, не голословные. Сейчас остается дождаться решений, чтобы это действительно было реализовано. То, как реагирует режим, вы немного упомянули, наверное, на второй день акции была информация, да, что Министерство здравоохранения рекомендует открыть наземные границы. Связано напрямую, косвенно, скорее всего, тем не менее, режим нас услышал, да, и сейчас рассматривается открытие границ. Опять-таки, когда будет решение, непонятно. Мы также знаем, что режим, ну, скажем так, перенервничал на этот счет от такого движения белорусов у границ. У нас есть информация, что по ту сторону предлагалось даже стопорить транспорт из Беларуси, так, чтобы отработать пропагандистски против этой акции. Но в целом, мне кажется, что Белорусы понимают, что происходит, зачем происходят такие акции на границах. Ну, наверное, можно сказать, что удалось быть услышанными. Мы видим, как реагируют европейские СМИ, польские СМИ, понятно, ну и в целом в Европе. Собственно, так. Уласна кажучы, улады ўвесь час цяпер падкрэсліваюць, там Наталья Качанова пра гэта кажа ў дзяржаўнай прапагандзе і іншае, што, ну, што гэтыя санкцыі, яны нас не хвалююць, але пры гэтым бегаюць і змушаюць працоўных падпісваць нейкія лісты супраць гэтых санкцыяў і гэтак далей. Бачна, што з аднаго боку кажам, што не хвалююць, але робім усё, каб гэтыя санкцыі адмянілі. Таксама маё пытанне: як гэтымі санкцыямі націснуць на рэжым, але не нашкодзіць беларусам у Беларусі? Смотрите, наверное, санкции, нельзя говорить, что это не нашкодзіць вообще в принципе, да, на то есть воля белорусов ввести санкции, это равно страдают предприятия, страдает экономика и режим, конечно же, тоже, или в первую очередь даже. Мы не имеем, наверное, других эффективных инструментов воздействия на режим. Вот это важно. Каким еще образом заставить Лукашенко услышать белорусский народ? Мы понимаем, что то, о чем вы говорите, да, язык денег, вот он может быть действенным. Поэтому мы призываем к санкциям. Белорусы, которые работают на тех предприятиях, вы видите, как много обращений от Беларусь-Калия, да, о том, чтобы ввели санкции. Мы слышим много, вот этот кейс с Ярой, да, рабочие сами высказываются на этот счет, что необходимо ввести санкции. Если людей не слышат, значит, должны быть введены более жесткие меры. Мы же заводим историю как раз про краткосрочные санкции, тогда они будут эффективными. То есть нельзя давать длительный период времени и ожидать, когда Лукашенко развалит экономику и страну в состоянии, из которой ее будет сложно поднимать. Поэтому мы призываем к тому, чтобы это были объемные, краткосрочные, и тогда эти санкции будут эффективными. Дзякую вам за гэтую размову. Алена Жываглод, каардынатарка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, якая вярнулася з польска-беларускай мяжы, была з намі. Дадам толькі, спадарства, што Аляксандр Лукашэнка за амаль што 27 гадоў кіравання ўжо паказаў, на што здольны, і гэта зусім не росквіт беларускай гаспадаркі і эканомікі. Яшчэ адна ініцыятыва вельмі важная, якая робіць сваю працу, гэта Байпол. Гэта ініцыятыва былых сілавікоў, якія працягваюць збіраць самыя разнастайныя звесткі парушэння правоў чалавека, заканадаўства і апошнім часам заняліся тым, як адбываецца выбіванне паказанняў, здабыванне прызнання у ІЧУ, ЦІПе ці СІЗА Менску, выкарыстоўваючы у камерах гэтак званых падстаўных качак. Гэта ўсё яны публікуюць, робяць відэо, і новае відэо, якое з'явілася пра гэтых самых падстаўных качак, прапаную паглядзець ужо цяпер. Привет, друзья! Меня зовут Александр Азаров. Мы уже установили практически все имена и фамилии представителей карательных органов режима. А сегодня этим роликом мы докажем, насколько он стал токсичным и опасным для его ярых сторонников. Мы пофамильно назовем людей, которые негласно работают в ВВС, ЦИП и СИЗО и добывают абсолютно незаконными методами информацию для режима. А вы, друзья, подписывайтесь на все наши каналы. Вас ждут новые серьезные расследования и разоблачения беззакония в Беларуси. Чтобы это прекратить, нужно принять участие в плане «Перамога» и подключить к нему всех своих знакомых. О плане «Перамога» должен знать каждый. Мы уверены, что поступаем правильно, разоблачая и раскрывая таких лиц перед народом. Как результат, для системы МВД ожидается ухудшение показателей раскрываемости, в том числе и по линии противодействия тому, что власти называют экстремизмом, и начало многолетней работы по вербовке новой агентуры. Также представители криминального мира по головке не погладят этих пособников режима, а, скорее всего, строго спросят за сотрудничество с правоохранительными органами. Ну что, поехали! Мы уже говорили, что на сегодняшний день в качестве потенциального гестапо в нашей стране действует третье управление ГУБОПиК МВД по борьбе с экстремизмом под руководством уроженца Кличевского района Могилевской области полковника милиции Бедункевича Михаила Петровича. Как мы узнали, именно в его кабинет был доставлен Протасевич после задержания в аэропорту. Именно после посещения ГУБОПиК появилось первое видео Романа, на котором он предстал с явными следами пыток. Если ранее, до протестов, физическое воздействие сотрудниками применялось редко, то теперь, когда, со слов Лукашенко, нам не до законов, можно делать все, что угодно. Остановимся на том, что происходит в местах содержания под стражей, СИЗО ИВС, ставшими зоной ответственности Бедункевича. Каждому известно такое выражение «подсадная утка», которое милицейским языком является лица, оказывающие содействие органам внутренних дел на конфиденциальной основе. Данные лица являются профессионалами в области заставить человека говорить то, что от них требуется. Если человек пишет явку с повинной, то наверняка с ним поработали эти граждане. Как же люди, совершившие тяжкие, особо тяжкие преступления, за которые предусмотрено от 10 до 20 лет лишения свободы, пишут явки с повинной? А участники дворовых чатов и администраторы телеграм-каналов на видео раскаиваются в содеянном и просят прощения? Рассмотрим этот процесс более детально на примере СИЗО-1 УДИН МВД Республики Беларусь по городу Минску и Минской области. Начальником этого учреждения является полковник внутренней службы Цедрик Андрей Михайлович, 20 апреля 1978 года рождения, проживающий по адресу: Минский район, деревня Боровая, 1-1. Этот настоящий полковник является однокурсником и к тому же товарищем того самого Бедункевича. Это обстоятельство в нарушение всех правил позволяет Бедункевичу посещать СИЗО-1 без пропуска и вообще каких-либо документов. Был случай, когда по делу 17 Бедункевич лично принудил лидера преступной организации Вилюгу Константина написать явку с повинной. Однако позже тот от нее отказался и написал заявление в прокуратуру. Знаете, какой ответ дало СИЗО-1? Правильно, что Бедункевич там никогда и не был. При посещении СИЗО-1 Бедункевич через Цедрика решает вопросы о применении мер воздействия к содержащимся под стражей с помощью агентуры. Он лично инструктирует подсадных уток на применение воздействия к арестованным, в том числе и на применение пыток. Почему начальник управления занимается такими вопросами, спросите вы? Ответ очевиден. Ему нравится ломать людей. Он получает от этого удовольствие. Снова вспомним дело 17, где Вилюга написал явку с повинной в совершении особо тяжкого преступления и получил впоследствии за это 20 лет лишения свободы. Что же с ним делали в камере по указанию Бедункевича? Нам остается только догадываться. Работа с задержанным начинается еще на стадии задержания. Сотрудники ГУБОПИК все задержания проводят с участием бойцов СОБР, которые используются в качестве силовой поддержки, а также лиц, которые сами непосредственно применяют пытки к задержанным. Можно вспомнить, какие пытки они применили к активисту Николаю Дедку, которыми руководил сотрудник ГУБОПИК Тарасик. Также был случай, когда задержанному в 2016 году активисту Вячеславу Косинерову сотрудники СОБР сломали челюсть, заявив, что он сам упал. Сейчас в здании ГУБОПИК возродились традиции НКВД 1937 года. Имеются подтвержденные факты, когда задержанных в наручниках избивают резиновыми дубинками, приставляют оружие к голове и нажимают на спусковой крючок. Но вернемся к агентуре. Их подсаживают в камеры к арестованным, которые с целью выполнения задания Бедункевича сперва уговорами и угрозами склоняют лиц к даче показаний. В случае отказа применяют физическое воздействие. Также могут применяться угрозы опустить человека, могут распускаться слухи, негативно характеризующие человека, ему могут не давать спать на койке, есть за столом с остальными и тому подобное. И именно такому давлению подвергся Степан Латыпов, после чего пытался покончить жизнь самоубийством в зале суда, разработку которого вел оперативный сотрудник ГУБОПИК Сигайло Александр Казимирович. Так называемые подсадные утки являются ранее судимыми, они имеют множество наколок на теле, пользуются блатным жаргоном, а некоторые даже имеют авторитет в преступной среде. Искренне надеемся, что после нашего ролика такие люди займут свое положенное место в тюремной иерархии. Непосредственно с ними ежедневно работают оперативники оперативного отдела СИЗО-1, которыми руководит Мухсинов Денис Гараевич, 2.07.78 года рождения, проживающий город Минск, улица Язепа Дроздовича, 4-225. Давайте же посмотрим на этих героев-агентов более подробно. Садовский Виталий Евгеньевич, 16 мая 86 года рождения. Зарегистрирован: город Минск, улица Тикотского, 2, 207. Псевдоним Лис. Китунович Валерий Дмитриевич, 6 февраля 73 года рождения. Зарегистрирован по адресу: город Слуцк, улица 14 Партизан, 38. Псевдоним Кит. Заезжает в камеру как бомж. Сорока Дмитрий Сергеевич, 28.09.80 года рождения. Зарегистрирован по адресу: Минск, первый переулок Радиаторный, 68-1. Псевдоним Кот. Лагута Александр Михайлович, примерно 64-67 годов рождения, бомж, псевдоним Горец. Цамаева Светлана Николаевна, 4.04.67 года рождения. Зарегистрирована: Минск, проезд Коллекторный, 17-1. Псевдоним Бета. Осипович Александр Викторович, 14 ноября 86 года рождения. Зарегистрирован: Минский районный поселок Большевик, улица Садовая, 3А6. Елиф Евгений Олегович, 22 ноября 89 года рождения. Зарегистрирован: Минск, проспект Независимости, 151, 1, 274. Гиль Валерий Михайлович, примерно 64-67 годов рождения, псевдоним Чиш. Напоследок для размышлений расскажем еще один факт. Пару лет назад Цедрик, будучи заместителем начальника СИЗО-1, был задержан КГБ и находился в их СИЗО месяц. Однако затем был отпущен без привлечения к уголовной ответственности, а вскоре даже был назначен на вышестоящую должность начальника СИЗО-1. Чтобы прекратить этот беспредел, присоединяйтесь к плану Перамога. Рассказывайте о нем друзьям и близким. Настало время отстоять свою страну. Жыве Беларусь! Ініцыятыва Байпол, якая робіць вельмі важную, спадарства, працу, заахвочваю таксама да праглядаў іншага відэа на іх канале, а таксама знаёмцеся з тым планам Перамога, да якога яны заклікаюць. Наш дзённы стрым падыходзіць да свайго завяршэння. Для вас працаваў Сяргей Пацасонны, але памятайце, што Белсат не спыняе сваю працу, і ўжо сёння а 21 гадзіне у жывым эфіры падсумавання гэтых 7 дзён у праграме «Тыдзень». Гэты тыдзень з Ігарам Кулеем. Калегі рыхтуюцца, заахвочваю быць з Белсатам а 21, хаця і да 21, напэўна, спадарства, таксама знойдзеце, што паглядзець на Белсаце, бо толькі тут інфармацыя па-беларуску і без цэнзуры. А напрыканцы нашага стрыма публічная прэм'ера стужкі «Кураж» на Берлінале ўжо адбылася. Яна скончылася воклічамі «Жыве Беларусь» і авацыямі, а сёння адбудзецца паўторны паказ фільма на пляцоўцы пад адкрытым небам у берлінскім раёне Вайсензе. А вашай увазе эмоцыі з чырвонай дарожкі ўжо цяпер. Дзякую за гэты эфір, да сустрэчы. Мне здаецца, у гэтым фільме мы не гралі, мы просто жылі нашае жыцці, і просто Лёша апынуўся побач з намі, і так адбылося, што вось з гэтага выйшаў някепскі фільм. Такі гонар, потому что я ўсё ж таки тут прадстаўляю Беларусь. І гэта такая мара з дзяцінства — пабыць на чырвонай дарожцы як актрыса і нават у дакументальным фільме, але гэта адбылося. Я вельмі шчаслівая. Вельмі хацелася, каб нас пачулі. І мне падаецца, што, магчыма, можа, гэты фільм дасць яшчэ раз магчымасць быць пачутымі ў Заходняй Еўропе, калектыўнай Заходняй Еўропе. Таму што, як я ўжо казаў, хто, калі не мастакі, зараз могуць біць гэты звон і казаць: «Людзі, паглядзіце, што адбываецца». Таму што мы кінутыя адны, беларускі народ зараз патрабуе адказаў, адказаў ніхто не можа даць, все згублены. А мастакі, на мой погляд, павінны зараз прыйсці да нейкіх высноў, павінны перапрацаваць гэта. Гэта выдатная магчымасць, што фільм «Кураж» Алексея Полуяна патрапіў на берлінскі фестываль, пайшоў у конкурсную праграму. Гэта выдатная магчымасць заявіць пра сітуацыю ў Беларусі на ўвесь свет. І гэта становіцца такім голасам беларусаў, голасам палітвязняў. Цяжкі працэс, але я все роўно рады, што фільм тут і яго пабачаць ну, еўрапейцы. Это яшчэ раз нагадаем, што ёсць краіна недалёка ад Еўропы вельмі, дзе адбываюцца жудасныя рэчы, і людзі да гэтага часу сядзяць у турмах і іх там катуюць.